Ямуса Камара може зробити ще один суд. Камара, скидка, Статкевич, 3-2. Що зараз зробив Ямуса Камара? Я просто не веру. На Болта, то він проіграє гэты забег. Ямуса Камара – гэта чалавек, які павінен ад Беларусі паехаць на Олімпіаду ў Парыжы і выйграць для нас забег па лёгкай атлетыцы. Толькі пашпарт трэба ўжо беларускі зрабіць. Які забег Ямуса Камара, якая скідка на Артёма Станкевіча. І ведаеце, сапраўды, гвінеец падарыў зараз мяч свайму маладому партнёру. Такі вось